Завжди. Буду спяваць, буду услаўляць, буду спяваць, буду услаўляць. Микрофон пододвинь колонку чуть-чуть. Прямой эфир. Куда? Прости. Буду спяваць свайму Богу, буду ўслаўляць Яго імя, буду спяваць свайму Богу, буду ўслаўляць Яго імя. Алілуя, алілуя, Асанна, алілуя, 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 амен, Асанна, амен, Асанна, амен, Асанна, амен, Асанна, амен. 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 Надыходзіць Раство, Божы свет любові. Усюды песні, хараство, святло зоркі новай. Зноў анёлы заспяваюць песню весткі добрай. Няхай сэрцу стане цёпла, на душы лагодна. Надыходзіць сапраўды Бог, З'явіўся, каб свет змяніць мог. Усе чакалі. І прадказалі Яго. Сапраўдны Месія прыйшоў, з неба зышоў. Сын чалавечы, Божы Сын, узяў на плечы цяжар нашых правін. Не распазналі і падараваць, чым бы здзівіць і парадаваць роднага чалавека. Калі б вы спыталі ў нашых артыстаў, што падараваць, першае, што б вам параілі, падараваць песню. Укладзіце ў песню часцінку сваёй любові, душы, цяпла, сэрца, і ў вас усё атрымаецца. Яна будзе нагадваць пра вас, аб вашых пачуццях, аб вашай роднай зямлі і традыцыях. Таму мы таксама дорым вам часцінку сваёй душы і любові. Езу, толькі для Цябе пяю я, Езу, толькі для Цябе спакой знайду я, Езу, праз усё жыццё Цябе ўстаўляю, Езу, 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 Ты кіруеш усім маім жыццём, мяне трымаеш, ад усякага злога Ты мяне абараняеш, час малітвы да Цябе прыйду, Ты абдымаеш, Езу, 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 Езу. Езу, толькі для Цябе пяю я, Езу, толькі для Цябе спакой знайду я, Езу, праз усё жыццё Цябе ўстаўляю, Езу, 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 Езу. Езу, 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 Езу. Я анёла да цябе паслаў, ён прынясе табе спакой, цяпло, якога зімой мала, і ласку, што патрэбная парой. Усмешкай з раніцы абудзіць, ты усміхнісь яму ў адказ, ён братам, сябрам табе будзе, таму даверся ты ўраз. Не высока і не нізка, можа, побач, ля дзвярэй. Казка ходзіць дзесьці блізка, казка ходзіць дзесьці блізка, не спудзіць яе зладзей. Цішыня, казка пачынаецца. Езу, А ў вас ёсць анёл-ахоўнік? А вы ведаеце малітву да анёла-ахоўніка? Так давайце памолімся разам, складзём ручкі і скажам: Анёле Божа, дружа мой, ты заўсёды будзь са мной. Рана, увечары і ўначы, будзь ласкаў дапамагчы, змагаць духа злога, верна служыць Пану Богу, душу і цела сцеражы, да жыцця вечнага давядзі. Амэн. Малайцы, а цяпер мне трэба спаць. Ласка мой анёлак дарагі, трохі свае мяккія і файны ты, а яшчэ без казкі могуць сніцца сны. Я засну, калі заспяваеш ты. Ой, ты мой малеча, слухай спеў бабуці, як вецер смяецца і шапоча дрэўца. А калі прачнешся, то раскажаш дзецям, як толькі анёл зарыдаў пагрэцца. Ну што, якую б гэтую спакусу падсунуць? Пасварыцца, падмануць, не выканаць хатняе заданне, выкінуць сняданне ў сметнік, а маме сказаць, што з'ела. Мульцікаў, больш мульцікаў, страшылак, палохавак якіх-небудзь. Каб увечары не змагла памаліцца. Давай мульцікі ёй падбяром, суперстрашныя страшылкі. Глядзі ты, спрытныя якія. Так, давай ужо будзем дзейнічаць. Дзейнічаць? Так, дзейнічаць. Дзяўчынка Маргарытка прасіла мяне ў малітве, каб я, яе анёл-ахоўнік, заўсёды быў з ёй, дапамагаў і ахоўваў ад злога. Так трэба дзейнічаць, рабіць што-небудзь. Можа, сказаць гэтым разумнікам, што так нельга дзяцей падманваць. Нельга. Не спяшайся, хто доўга чакае, Той нервы моцныя мае, а мае нервы не моцныя. Давай яшчэ пару хвілін паназіраем. Апчі! Нешта анёльскім духам пахне. О, знікаем! Чакай, як гэта знікаем? Мы ж не паспелі тут усё арганізаваць. Як жа з думкамі дзіцяці разабрацца, паразмаўляць, схіліць іх да мульцікаў. Ды баюся іх, гэтых анёлаў. Анёлы-ахоўнікі, усюсю, свецяцца такія ўсе, лётаюць сабе на крылах. Ведаеш, Бог ім моцна давярае, розныя справы адказныя выконваць даручае. І вось гэты анёлы такія, ну, добрыя. Добрае гэта як? Як-як? Так як я хацеў бы сябе паводзіць, але ў мяне не атрымліваецца. Апчі! Ну ўсё, пазней пра дабрыню раскажу. Знікаем! Зніклі, а я не паспеў з імі паразмаўляць. Ну што гэта такое? Мульцікі, пасварыцца, да падмануць. У нас у Божым валадарстве не так. У нас шчырасць, радасць, да прабачэнне. Я ім хацеў пра гэта расказаць. Мой анёльскі вопыт падказвае, што ты яшчэ паспееш гэта зрабіць. Галоўнае, што наша Маргарытка добра ведае, што анёл яе сябар. Вельмі важна, што дзеці просяць сваіх анёлаў-ахоўнікаў заўсёды быць побач. Гэта для нас сапраўднае шчасце. А мяне рэдка выклікаюць. Ой, мяне клічуць. А ляцім разам. Ляцім! дарагі, толькі твае я і файны ты, а я ж табе сказкі могуць сніцца сны. Я застукаю, заспяваеш ты. Ой, ты мой малеча, слухай спева птицы, як віцер смяецца і шапоча дрэўца. А калі прачнешся, то раскажаш дзецям, як рука анёл загадаў пагрэцца. А калі прачнешся, то раскажаш дзецям, як рука анёла залятаў пагрэцца. Куды ж ты ляцеў, анёлак дарагі, што рабіў у свеце і што бачыў ты, каго ўратаваў, аховаў ад бяды, і што цікавага прынёс мне ты? У горадзе Назарэце жыла дзяўчынка па імені Марыя. Аднойчы, калі Марыя была адна дома і малілася, ёй была прадказанне арханёла Габрыэля. Ён сказаў: «Радуйся, святая добрая Панна, Пан з табою, сваёй сціпласцю, руплівымі малітвамі і любоўю да Бога ты заслужыла вялікую ласку, у цябе народзіцца сын, і ты назавеш яго Езус. Ён сын Божы, збаўца свету». Вялікі дзякуй, што засталіся і падтрымалі нас. Заахвочваем набываць наш дыск. Дзякуем нашаму ксяндзу пробашчу, які прычыніўся. Каб гэтыя дыскі сталі не марай, а сапраўднасцю, вам гэта такі ад нас падарунак, каб вы піярылі нас далей. Таксама Ганна, наш фатограф, вас таксама дзякую вялікі за вашу ахвяру і час. Дзякуй вялікі. І сям'і Сявернік вялікі дзякуй, дзе яны? Памашыце мне. Ну, одна тут, одна тут. О, вот. Дзякуем мы вялікі, цудоўныя гэтыя лялькі. Якраз такі дзякуй вашай цёце. І вам таксама за гэты цудоўны наш спектакль. Без вас яго б не атрымалася зусім. Дзякуй вялікі усім, хто падтрымліваў, хто ахвяры складаў. Маю надзею, што вы нас і надалей будете падтрымліваць, потому что, ну, думаю, дзяўчаты гэта так заслужылі, правда? Пахвалёны Ісус Хрыстус, чакайце нас яшчэ, думаю, не раз, правда? Пахвалёны Ісус Хрыстус. Дыскі можна набыць там, можа, каму спатрэбіцца каму-нибудь падараваць таксама, якраз святы ідуць, можна там іх набыць. А вы яшчэ фотаздымкі робіце. Всё, можна разыходзіцца.